Syna i Ducha Świętego. Pan z wami. I z duchem Twoim. Придя Христос наш Володар, Ягнё Божие, предказанное Яном. Вітаю вас усіх, дорогі брати і сестри, собрані в нашій каплиці, так само всі, хто изучается с нами в молитве, в часе реколлекции, возбуждаем трансляцию. Веденные Духом Божьим, Духом Святым, переживаем этот час Адвенту и реколлекции. Сегодня в Евангелии почуем сцену звествования Юзефа. Юзефе не бойся принять Марию. І потім пише евангеліст, Юзеф виконав усе так, як сказав йому Аньол. Ми та учимося приймати, розпознавати Божую волю у нашому житті. І приймати, так як Марія, так як Юзеф. Приймати Бога Ісуса Христа у наше життя. На початку цієї святої мши щиро перепросимо доброго Бога за наші гріхи, як ми угодно склали найсвятейшу ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занятбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу, найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилується над нами Бог Всемогутний і, відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. У святую мшу, верую за померлых святой памяти Олену, Виктора, Григория и Марию. Усемогутний Боже, здавна пригнятає нас ярмо граху, дай просим, каб нас визволила від Його, довгочекане народження Твоєго Сина, який з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог, праз усе веки вечные. Читання книги пророка Єремії. Вось настануть дні, каже пан, і я буджу для Давіда паросток справедливий, і запанує король, і буде ён мудрым, і буде чинить правосуддя і справедливость на землі. У дні ягоне буде збавлений Юда, і Ізраїль буде жить у бяспецы. І вось імя ягоне, яким будуть називати його, Пан – наша справедливость. Таму вось надыходзяць дні, кажа пан, калі ўжо не будуць казаць: жывы пан, які вывеў сыноў Ізраіля з зямлі егіпецкай, але жывы пан, які вывеў і прывёў племя дому Ізраіля з паўночнай зямлі і з усіх земляў, па якіх рассеяў іх, і яны будуць жыць на зямлі сваёй. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Коли придет Збавца, вечный мир настанет.
Сыну короля Твою справедливость. Няхай судить народ Твой справедливо, и пригнеченных Твоих поводле права. Прийде Збавца, вечный мир настане. Бо он визволить убогого, які його клича, і пригнеченого, які допомоги немає. Змилуется он над бедным и убогим, и души бедных уратует. Прийде Збавца, вечный мир настане. Благословлений Пан Бог Израиля, а тими, які чинить суди. Благословленное ім'я величи Його навеки. Нехай наповниться славою Його уся земля. Прийде Збавца, вечный мир настане. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Владар дому Израиля, який на Синаї дав закон Моисею, прийди нас бавить моцею своєю. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія поводле Матвея. Хвала Тебе, Пане. Таким было народжение Иисуса Христа. Пасля заручена у маці ягонай Марии з Юзефом, перш чим почали жить разом, яна зачала от Духа Святого. Юзеф же, муж яе, будучи справедливым и не хочучи зняславить яе, хотел потаемно отпустить яе. Калі он надумал гэта, вось анёл Пана з'явился ему у сне и сказал: «Юзефе, сыне Давида, не бойся принять Марию, жонку твою, бо тое, что народилася у ёй, есть от Духа Святого. Яна ж народить сына, и даси ему имя Иисус, бо ён збавить народ свой от ягоных грахов». А ўсё гэта сталося, каб збылося сказанае Панам праз пророка, які кажа: «Вось дева зачне народить сына, и дадуць яму имя Эммануэль, что означае «з нами Бог». Обудившийся от сну, Йозеф зрабіў, як загадаў яму анёл Пана, и принял жонку свою. Гэта слово Пана. Хвала Тебе, Христе. Умилованные у Иисусе Христе, браты и сестры, кай ласка, на хвилиночку присядьте. Кто может присесть? Кто не может, но то придется трошечку похудовать и постоять. Протягиваем мы наши адвентовые реколекции, и это наступный другі день, и поводле логики у сегодняшний день будем разглядать другую цноту. Распочали мы с веры, а сегодня поразважаем трошечку над цнотой надеи. І ось перад усім, каб зразумець, якое суаднесенне паміж сабой маюць гэтыя две цноты, цнота веры и цнота надеи, хотел бы схематично представить принцип нашего життя. Ось ведаеце, жыццё кожнага чалавека мае так званы лінеарны характар. Альбо у выглядзе схемы кожнае жыццё кожнага з нас можа прадставіць у выглядзе лініі. От пункта пачатка, пункт альфа, до пункта финала, пункт омега. Что является нашим першапачатковым пунктом? Это может быть момент нараджэння,
Гэта можа быць момант усведамлення самога сабе ў якасці асабовасці, у якасці я. Гэта можа быць момант першага контакта з Панам Богом, развіццё духовнасці. Фінальны пункт омега, гэта, конечно, момант нашай смерці. Ну і апроч гэтага мы ўжо знаходзімся, здаецца, уже самых такіх немаўлятак нема сярод нас, мы знаходзімся хтосьці ў пачатку, хтосьці ў сярэдзіне, а хтосьці уже, магчыма, нават і напрыканцы вось гэтай лініі, ад моманту альфа да моманту омега. І вось ведаеце, што датычыць гэтых пунктаў, то перадусім пункт веры трываюць у дадзены момант, актуальна. Вось уже учора казаў гэтыя славутыя лацінскія «hic et hoc» – тут і зараз. Бо некаторыя людзі жывуць мінулым. У нас, конечно, ёсць гэты досвед, часам пазітыўны, часам негатыўны. Хутчэй за ўсё таксама негатыўны. Гэта шафа, напоўненая шкілецікамі нашых грахоў, слабасцяў, сорамна за тое, што калісьці мы ўсё ж такі зрабілі. Так вось, ведаеце, некаторыя людзі жывуць толькі і выключна мінулым. Ну уже, як бы вернуцца год, 2 гады, можа месяц таму назад, як бы перагуляць гэтую сітуацыю. Часам вось займаюцца вось самагрызеннем такога. Вось калі б вернуць гэты момант, я б, напэўна, не паўтарыў. Альбо некаторыя людзі жывуць толькі выключна будучымі. Вось праз год я поеду на Канары. Вось самае галоўнае набраць гэтых грошаў, і тады рэалізуецца маё жыццё. Вось ён момант шчасця. Вось момант таго, чаго жадаюць маё жыццё. Альбо праз некалькі гадоў вось адбудзецца момант, які зробіць урэшце-рэшт мне шчаслівым. А не факт, што будзе гэты наступны год. Асабліва зараз, падчас каранавіруса, можа здарыцца так, што гэта апошні дзень нашага жыцця. Сапраўды, можа, не будзе гэтага далей, пазней. І таму, што датычыць веры, то яна перадусім сканцэнтравана на зараз. Бо менавіта зараз кожны з вас можа застацца ў гэтай капліцы, можа застацца ў гэтай капліцы, але ў думках займацца сваімі справамі, а можа проста дэманстратыўна ўстаць і выйсці па-за межы. Гэта наш выбар. І вось тут у гэтым выбары кожны з нас мае свабоды, і кожны з нас мае фундамент веры, тых рэчаў, якія і робяць маральным альбо амаральным кожны наш учынак, праўдзівым альбо непраўдзівым паводле Божага права. Наша вера. І зараз пытанне, калі мы маем веру, якая дазваляе нам ажыццяўляць наш шлях тут і зараз, навошта надзея? Навошта хрысціяніну яшчэ дадатковая цнота, як частка развіцця нашай духоўнай асабовасці? Чаму ёсць і прысутнічае надзея? Што датычыць надзеі, гэта, як гэта не цікава і парадаксальна гучыць, усё ж такі скіраванне ў будучыню. Не толькі нашыя мары, не толькі рамантычныя альбо не зусім рамантычныя рэчы, якія мы кіруем, а часам гэта проста страх перад будучыняй. Часам гэта паніка, а што будзе са мной заўтра? Але таксама і пэўнае мэтанакіраванне. Непасрэднае, жорсткае, стабільнае, калі жадаеце, железабетонная надзея веруючага чалавека. І вось тут перадусім хацеў бы закрануць 2 супрацьлегласці. Першая супрацьлегласць – гэта падыход да будучыні атэістычна скіраванага матэрыяліста. І падыход да будучыню паводле надзеі веруючага чалавека. І вось тут у якасці прыклада хацеў бы прывесці канцэпцыю філасофскага кірунка, бо зараз троху філасофія ўжо займаецца такімі дробнымі рэчамі, гэта семіотыка, альбо іншыя рэчы, тэкстуальныя рэчы, калісьці займаліся дастаткова глобальнымі. Вось 20-е стагоддзе гэта філасофія экзістэнцыяналізма, ад слова экзістэнцыя, існаванне жыцця чалавека. Гэтыя славутыя 3 французы, гэта Сімона де Бувуар, гэта Жан-Поль Сартр, гэта Альберт Камю. Экзістэнцыялісты нумар 1. Кожны з іх быў матэрыялістам атэістычнага складу. І кожны з іх сцвярджаў, што такое жыццё чалавека. Яны казалі, што жыццё чалавека пазбаўлена усялякага сэнсу. Яно з'яўляецца абсурдальным. Сэнса няма ніякага. Чаму? Таму што кожны з нас спачатку нараджаецца без уласнай волі, уваходзіць у гэтае жыццё, атрымоўваць розум і ўсведамленне пачатка свайго жыцця і
хутчэйшай альбо пазнейшай смерці, тэрміна, які чакаюць кожнага з нас, і вельмі часта адсутнасцю сэнса. Адсутнасцю глобальнага сэнса. Гэта калі вось моладзь збіраецца, то перад ім вось ружовыя перспектывы. Яны кажуць, зараз мы штурханем гэты свет, зараз я пакажу, кім я з'яўляюся ў гэтым свеце. А вось людзі сярэдняга альбо старэйшага ўзроста вельмі часта расчараваны. Ось, бо уже не столькі дасягненняў, а колькі расчараванняў. Я не дасягнуў гэтага, я не змагу авалодаць гэтым, я не здольны атрымаць гэтай абсурднасць жыцця. І ось, ведаеце, для матэрыяліста вельмі часта так. Ось калі б мы зараз спыталіся кожнага біолага-эмпірыка, ось, якія зараз, магчыма, прысутнічаюць у тым ліку сярод нас, спадзяюся, што не, у чым ёсць сэнс чалавечага жыцця, то вельмі просты адказ. Біолаг скажа, сэнс жыцця кожнага з вас у перадачы біялагічнага насення наступнаму пакаленню. Вось я спрацаваў як механізм, пераказаў гэтае насенне, нарадзіў дзяцей, на гэтым усё, можаш адыходзіць. Ну, у лепшым выпадку выхаваць дзяцей. Все, можаш адыходзіць, больш ты ні на што не прыдатны. Ну, в гэтым выглядзе, то мы тут святары, то ўвогуле адбракоўка. Мы не патрэбны. Мы змарнавалі нават гэты біялагічны склад жыцця. Мы змарнавалі гэтае жыццё з пункту погляду біялогіі. І вось матэрыялістам быць гэта вельмі песімістычная сістэма. Это сапраўды нездарма, той же самы Сарт казаў, што негатыўны выхад з гэтага жыцця гэта самагубства. Той, хто знойдзе пазітыўны выхад і сэнс гэтага жыцця, ну то стане найвялікшым філосафам. І вось сапраўды для матэрыялісты, ну ўвогуле, гэта мясарубка, якая перамалваюць лёсы тысячы і мільёнаў людзей і ні да чога добрага не прыносіць. І вось таму мы, хрысціяне, заўсёды скіраваны ў дачыненні надзеі, якая з'яўляецца мэтай і далейшай перспектывай нашага жыцця. І вось з гэтым праблематычна. Бо ведаеце, калі ўсё ў нашым жыцці больш-менш добрым, з гэтым яшчэ можна згадзіцца. Але не заўсёды так. Што датычыць кожнага чалавека, мы жадаем кантраляваць 3 істотных рэчы. У той ці іншай ступені кожны з нас. Што гэта за рэчы? Першая рэч. Мы жадаем кантраляваць самога сабе. Разныя перспектывы. Мы жадаем кантраляваць уласную прыгажосць. Ну, суб'ектыўная справа, але кожны з нас у той ці іншай ступені прыгожы. Я жадаю быць прыгожым. Кожны з нас жадае кантраляваць свой фізычны стан. Я жадаю быць здаровым. Здароўе таксама суб'ектыўная і умоўная рэч, адносна здаровым. Я жадаю быць упэўненым у сябе, у сваім інтэлекце, у сваім эмацыйным развіцці, у сваіх біялагічных патрэбах. Я жадаю кантраляваць самога сабе, трымаць пад кантролем усё. Наступная рэч. Я жадаю той ці іншай ступені кантраляваць сваіх блізкіх. Напрыклад, сямейнае атачэнне, калектыў па працы, іншая група людзей. Каб, калі не цалкавіта кіраваць іншымі людзьмі, но прынамсі якімсьці чынам уплываць на іх учынкі і паводзіны. Кантроль над блізкімі. Я жадаю кантраляваць таксама сітуацыю свайго жыцця. Вось гэты дабрабыт, утульнасць. Вось такая акамадацыя да гэтага жыцця, якое часам не вельмі утульнае. Маёмасць. Дом, кватэра, іншыя рэчы, якаясьці рухомасць, магчыма, машына, чаму ж не добра ж катацца, выкарыстоўваючы не толькі вось гэты грамадскі транспарт, таксама уласную машыну, іншыя справы. Я жадаю кантраляваць сваю штодзённую экзістэнцыю. І ось, ведаеце, вельмі часта мы губляем кантроль над кожнай з гэтых частак. Мы можам страціць кантроль над сённяшнім днём. Да, мы можам страціць кантроль над нашай маёмасцю, іншымі справамі, ладам наш раптоўна. Ось уже на мінулай святой імшы прыводзіў такі прыклад, недалёка ад Пінска, у той час быў у семінарыі пінскай, знаходзіцца горад Лагішын. І вось адна сям'я, выкарыстоўваючы ў той час, вось якраз такі зноў жа гэтыя скачкі паміж гэтымі валютамі, грашовымі адзінкамі ў Расійскай Федэрацыі, калі сапраўды гэтыя адносіны паміж далярам і расійскім рублём пачалі скакаць, што вырашылі зрабіць? Ось, каб яшчэ больш дакладна кантраляваць сваю матэрыяльныя рэчы, усе сваю маёмасць, хату, машыны, іншыя справы заклалі
у банкі ў якасці залога, апроч гэтага ўзялі некалькі крэдытаў, паехалі ў Расійскую Федэрацыю, набылі некалькі люксусовых аўтамабіль на ўсе грошы. Зараз зробім, як кажуць габрэі, гешэфт. Вось, здарылася так, што на мяжы кожная з гэтых машын, якую набылі, ну, то атрымалася была крадзеная. І вось сапраўды кожную з гэтых машын канфіскавалі. І вось зараз яны вярнуліся замест гэтага матэрыяльнага трыумфа у тую маёмасць, якая ўжо не была іх маёмасцю. Яны страцілі ўсё. Таксама іншы прыклад, адзін з ксяндзоў, уже не буду казаць такой, паехаў спаўняць душпастарскія патрэбы, пакінуўшы ўласную плебанію. Вярнуўся, а плебанія палаіць уже. Вось яна замкнула праводка, усё было спалена разам з дакументамі, іншымі справамі. Вось, усё матэрыяльнае, вось тут у ілюмінацыйны спосаб палаіць і асвятляюць усю вёску. Раптоўна застаўся з тым, што меў непасрэдна на сабе. Можам згубіць кантроль. Можам згубіць кантроль над нашымі блізкімі. Што датычыць нашых блізкіх, першая згуба – гэта здрада. Вось блізкі чалавек, муж, напрыклад. Вось 1000 словаў, якая ж ты любая, моя жоначка. Вось мне так пашчасціла, ты ж мой скарб усяго майго жыцця. А разам з гэтым ходзіць, як кажуць у народзе, налева. Здраджваець 1, 2, шмат разоў. Альбо, як казаў адзін чалавек, я жыву як іншыя людзі. Як нармальныя людзі. Жонка, 2 палюбоўніцы, ўсё нармальна ў маім жыцці. Вось яна здрада блізкага чалавека, які абяцаюць, які прапануюць гэтую вернасць. А разам з гэтым здрадзіў нам. Таксама губляем кантроль над самім сабой. Тут усё добра, але раптоўная хвароба. І я ператвараюся замест, здавалася бы, яшчэ маладога, моцнага чалавека, вось у пэўную колькасць кілаграм, які ўжо без дапамогі іншага чалавека немагчыма пераставіць. Хто трошачку праводзіў у стане аперацыі альбо іншых рэчаў, ведае дакладна, што гэта такой раз, і ты ўжо вось у такім стане. І вось кожная адсутнасць кантроля нараджаюць пэўны крызіс, жыццёвы крызіс, нараджаюць пэўную дэпрэсію, нараджаюць пэўную неўпэўнасць, паніку, страх, іншыя перажыванні. І вось тут зноў жа гэтыя негатыўныя рэчы размяжоўваюць нас на людзей веруючых і людзей, магчыма, не зусім веруючых, не зусім давяраючых Пану Богу, страціўшыя і згубіўшыя надзею. 2 прыклады. Амаль што аналагічны стан, розны падыход. Не якіясьці там далёкія высокатэалагічныя прыклады з уласнага жыцця. Памятаю, калі быў у Магілёве на парафіі, то даязджаў да аднаго чалавека у цэнтры Магілёва, які меў скрайнюю форму хваробы Паркінсона. Вось гэта ўжо паралізаваны стан, ён знаходзіўся ў ложку, гэты сумна-славуты трэмар, адсутнасць кантролю над уласнымі рукамі і нагамі, іншыя праявы, уж не буду пералічваць кожнае з гэтых сімптомаў. Але не гэта толькі. Не толькі фізычная праблема. Яшчэ праблема ў атачэнні. Сім'я, якая чакала, ну калі ж ты ўжо адыдзеш, уже непасрэдна. Ты перашкаджаеш, вось ёсць добрая жылплошча. Вось, ну, адыходь ты ўжо хутчэй, калі ж ты ўжо памрэш. І нараканне, праблемы, клопаты, ну, абстаноўка, як кажуць, ну, зусім не хрысціянская і не добрая. І вось, калі прыходзіў да гэтага чалавека з намашчэннем, з камуніяй святой, ну, то вось са здзіўленнем, да, вось, як кажуць, вось, любяць выкарыстоўваць, светлы чалавек, светлы празднік. Да? І вось сапраўды вось чалавек, які знаходзіцца ў такім стане, падыходзіш, і такая радасць, супакой. Ён заўсёды вось з такой добрай, лагоднай ухмылкай кажа, ось, о, ксёндз Дмітрый, то памятаеце, што ў меня такая ж хвароба, як у Яна Павла II. Да, трошечку пакутуем. Як я рад, што вы прыйшлі. Вось сапраўды радасць, аптымізм. Чалавек угасае, чалавек памірае, і ён дакладна ведае, што хутка дыдзе. Гэты спакой, радасць і адсутнасць вось гэтага антыдухоўнага атупення, якісьці роспачы і гэтак далей, гэтак далей. Іншы прыклад, наступны. Зноў жа чалавек у такім жа самым стане, іншая хвароба, але не можа уже некалькі гадоў праводзіць у ложку, не можа нармальна выкарыстоўваць цела. Зноў жа заклікаюць родныя удзяліць сакраменты. Пытаюся, ўсё добра ў вашым жыцці? Добра. Ёсць якіясьці праблемы? Нема.
Можа штосьці жадаеце распавесці ў якасці не, нічога, все нормально, все добра, нічога страшнага, все, я прызвычаюся. Пазней на лашэнне хворых пэўныя таксама некалькі словаў падтрымкі, і жонка кажа зверта: ну бачыш, вось добрыя ж словы, ксёндз скажа, станоўчыя, аптымістычныя, а колькі ты мяне ўжо здаканываеш, дай мне нож ускрыць вены, дай мне ўсё ж такі забіць самога сабе. Вось зноў жа два падыхода, два як быццам бы веруючых чалавека, две праблемы падобныя, злучаныя з цярпеннямі і цяжкасцямі. Надзея і адсутнасць надзеі. Той чалавек, які не страціў усё, што яднала яго з Панам Богом, і той чалавек, які ўжо пахаваў тут і зараз. Бо можна ператварыцца ў вось такога зомбі. Не ў галівудскам вымярэнні гэтага слова, а ў самым страшэнным актуальным стане. Я ўжо не жыву. Я толькі існую, я дажываю сваё жыццё. Фізычна я яшчэ тут, але духоўна я ўжо памёр. Я ўжо не з'яўляюся чалавекам у поўні гэтага слова. І таму надзея з'яўляецца істотным элементам працягу нашага жыцця. Гэта той стымул, які дазваляе нам сапраўды жыць і рэалізоўваць тое, што мы можам рэалізаваць. Што датычыць матэрыялістычна скіраваных людзей, а часам і хрысціян, то ёсць таксама пэўная лазеечка. І вось гэтая лазеечка, гэтая магчымасць выхада з праблем гэтага света, гэта вось такая маленькая наркатычная справа, якая, здавалася бы, можа палагодзіць гэтую сітуацыю жыцця. Называецца яна навукова эскапізм. Ад англійскага escape – выхад, уцёкі. І вось такі эскапізм вельмі часта назіраецца ў жыцці шматлікіх людзей. Вось той чалавек, які не можа згадзіцца з уласным жыццём, з рэчаіснасцю, заўсёды пачынае шукаць якуйсьці псеўдарэчаіснасць, віртуальную рэчаіснасць, несапраўдную рэчаіснасць. Той маленькі, утульны мірок, няхай фальшывы, але там, дзе мне комфортна. І вось такім мірком, такім сусветам можа стаць, напрыклад, якоюсьці хобі. Хобі – добрая рэч. Я не кажу, што зараз кожны з вас павінен абсалютна перакрэсліць усе свае здольнасці і ўсе рэчы, якія прыносяць прыемнасць. Але гэта можа стаць сапраўдным ідалам. Памятаю, прыходзячы паводле каляднай візітацыі ў прыватным сектары, то у цэнтры пакоя у зале стаіць гумовая рыбацкая сапраўдная лодка. Старэйшае пакаленне і малады. Ну, кажу, напэўна, звяртаючыся да малодшага: вы рыбак. Так, кажа, сапраўды я рыбак. Ну, кажу, а што скажаце наконт таго, каб трошачку прыйсці бліжэй да веры? Бо вашых бацькоў заўсёды бачу ў касцёле, а вы то ніколі не з'яўляешся. Ну, кажа, вельмі складана, няма часу. Працую зараз, то напрацоўваю грошы, гэта патрэбна. Кажу, а што датычыць нядзелі, можа ў нядзелю? Не, кажу, ў нядзелю таксама не магу. Чаму? Рыбалка. Я кажу, ну можа ўсё ж такі, хаця бы, ну калі не раз у тыдзень, то раз у месяц, недзелю прысвеціце касцёлу, то трошачку рыбалку адхіліць на другі кшталт. Кажу, вы што? Рыбалка гэта святое, гэта не кранальна. І таму сапраўды, вось для такога чалавека вось гэтая надзея, гэтая мэта жыцця, гэта вось менавіта рыбалка. Я рыбак, ты не разумееш гэтыя справы. Часам гэта віртуальныя гульні, пры гэтым мы заўсёды кажам, ось гэтыя камп'ютарныя гульні, уся маладзёж змарнаваная, вось не ведаюць што, заўсёды уцікаюць. Некалькі прыкладаў, калі сапраўды унукі прыехалі ў вёскі да дзедулі з бабулей на канікулы. Ну і ўсё, унукі, то звяртаючыся да дзедулі, кажуць, зараз будзем адукоўваць себя ў камп'ютарных справах. Ну і першай адукацыі, конечно, што? Ну то не праца там у якіхсьці дакументах, першая рэч, ну то, конечно, танкі онлайн. Беларуская гульня, у танчыкі будзем гуляць. Ну што, дзедуля увайшоў у гульню, зараз бабуля скардзіцца, што ўвогуле адкасаўся ад усяго, частку пенсіі таксама траціць на вось гэтыя онлайн-забавы, увайшоў у свет высокіх тэхналогій. Вось зараз для яго танкі гэта ўсё. Перадусім, 65 гадоў чалавек, ну што ж завіць. Вось, і часам, ну, сапраўды, кожная рэч можа стаць такім уцёкам. Вось он, мой маленькі свет. Для кагосьці гэта тая ж самая садавіна гародніна. Да, вось як кажуць,
Так, я застаюся верным Пану Богу пасезонна. Ад весны ранней до осені я па-за межамі Пана Бога. Але у іншы перыяд я абсалютна адданы. Бо ёсць дача. А вось дача то перадусім. Вось памідоры зараз гэта маё ўсё. Вось некаторыя кажуць жанчыны, вось калі б сапсавалі мае памідоры, мае кветачкі таксама перад домам. Вось без кветачак я ўвогуле не маю жадання далей жыць, не маю спробаў рэалізацыі. Альбо, як у Італіі, памятаю, падчас зноў жа асвячэння дамоў звяртаецца адна жанчына 40гадовага ўзроста. Вось асвяцілі хату, там зазвычай адзін пакой асвячаецца. Кажа, не мог бы ксёндз асвяціць таксама маіх дзетак. Ну, радостный, то чаму ж деток тоже не осветить, зараз уделим благословление Божие. Уваходжу в комнату 2 собачки. Вот скажем, вот мои детки, вот мои сынки, то, коли ласка, осветите их. Вот без них я свое життя не уявляю. Ну, для когось так само котик з'являється істотой життя. Каже, ось помер котик, я більше вже не уявляю сенсу свого життя. Ескапізм от речаїсності. І ось, видите, часом ми можемо позбавитися самостійно этой надії. Альбо казати, моє життя безнадійне. Уже тут і зараз моє життя перетворилося у існування. Але для віруючого чоловіка з живою вірою, эта надія заўсёды присутнічаць і ёсць наяўны прынцып умацавання гэтай надзеі. Ведаеце, дзе ён знаходзіцца? Ось ён знаходзіцца тут напрыканцы нашай капліцы. Гэта канфесіянал. Вось калі я з гэтымі баляшкамі, ранамі, праблемамі уласнага сэрца прыходжу і атрымоўваю Божую тэрапію аздараўлення. Вось вельмі часта сакрамент споведзі перастае дзейнічаць у нашым сучасным свеце. Мы заўсёды імкнемся замяніць сакрамент споведзі якімісьці сурагатамі, такой сурагатнай надзеі. Вось ведаеце, пра гэта казалі калісьці яшчэ ў фантастычных апавяданнях, але зараз гэта ўсё больш і больш уваходзіць у рэчаіснасць нашага жыцця. Вось, напрыклад, заходняя культура прапаноўваць які спосаб перадольвання дэпрэсіі і крызіс. Хімія, святы празак. Трошечку некалькі ось таблетачак і ўсё будзе добра. Трошечку закінься успокоительно і перадоліш усё ў сваім жыцці. Альбо іншыя рэчы, напрыклад, часам гэта псіхалагічныя практыкі і пры гэтым сугуба матэрыялістычныя практыкі. Увогуле я таксама рабіў пэўнае назіранне і супрацьпастаўленне, напрыклад, класічнага псіхааналіза Фрейда і сакраменту споведзі. Вось ёсць пэўныя элементы супрацьлеглыя. Вось, напрыклад, самае простае. Чалавек, які распачынаюць і прыступаюць да сакрамента споведзі, ён становіцца на калені, кленчыць. Так? Гэта значыць прымаць адно з найбольш неутульных, недобрых паставаў цела. Ён схіляецца у тым ліку перад Панам Богам. Што датычыць псіхааналіза, гэта найбольш камфортная пастава. Гэта пэўная канапа, фатэль альбо іншыя справы. Як мага больш утульна пастарайцеся забяспечыць паставу цела. Што датычыць сакраменту споведзі, асабліва звяртаеце ўвагу, ніякіх грошаў, ніякага ўзнагароджання святару падчас сакраменту споведзі. Я не магу адкупіцца. Тут абсалютна ўсё бескарысна. Што датычыць псіхааналіза, там вельмі часта падкрэсліваецца, псіхааналітык павінен атрымоўваць добрую, значную ўзнагароду. І нават гэтая значная ўзнагарода мае тэрапеўтычны эфект. Што датычыць іншых рэчаў, зноў жа там далей і далей супрацьпастаўлення. Сакрамент споведзі – гэта выхад чалавека і дакранання Божай міласэрнасці. Калі я свае балячкі пераказваю Пану Богу. І перадусім я пераказваю гэта ўсё з унутраным сорамам, з крухай і жаданнем ад усяго гэтага пазбавіцца. Што датычыць псіхааналіза перадусім у такой матэрыялістычнай паставе, атэістычнай, гэта калі чалавек з гэтымі балячкамі згаджаецца. Вельмі часта ёсць такое выказванне: прымірысь са сваімі унутранымі дэманамі. Знайдзі супольную мову, і тады ты супакоішся. Вось зноў жа, пэўныя рэчы яны не супадаюць. І вось тут вельмі важна не забываць пра сакрамент споведзі. Бо ў некаторых заходніх краінах у канфесіянале ўжо знаходзіцца інвентар.
там ёсць швабры, іншыя справы, кажуць, ну гэта ўжо архаізм сярэднявечны. Зараз нам уже не патрэбна такое. Мы самі знаходзім сябе сурагатную надзею. Это ведаеце, як масла і маргарин. Памятаю, вось зноў жа гэтай перажывання ў семінарыі. Нас заўсёды, асабліва ў тыя часы, такія вельмі, не вельмі, скажем, матэрыяльна забяспечаныя, но заўсёды для эканоміі нам падавалі гэты маргарин. І вось там заўсёды маргарин альбо ідэнтычна натуральнаму маслу. Як быццам бы. І вось такія сурагаты прапаноўваць. То, прабачце, я ўжо наеўся сурагатаў. Уже маргарины не ждать. Дайте мне сапраўдны кавалачак масла. Дайте мне сапраўдную споведь. Дайте мне сапраўдны удзел у Божьей милосердности и сапраўдную, не эфемерную надею. Не надею, які скажет и пропонует мне дядя Вася альбо дядя Толя. Дайте мне Божую надею, якая аб'ектыўна, якая не змяняецца паводле палітычнай, якойсьці іншай псіхалагічнай кан'юнктуры нашага зменлівага света, якая застаецца трывалай. Дайте мне надею, на якую я могу абаперціся. Напрыканцы хацеў бы апошні прыклад, спадзяюся, што не занадта моцна пакутуеце, гэта славутая творчасць такога дастаткова, можа не зусім славутага, але тым не менш добрага расійскага пісьменніка Пантелеева. Магчыма, ведаеце яго як таго, хто складаў казкі. Ось ён быў заўсёды веруючым чалавекам. Конечно, першапачаткова гэта не адкрываў, але пазней нават такі твор аўтабіяграфічны зрабіў «Я верую, я з'яўляюся чалавекам веры». Дык вось адна з яго казак, яна вельмі добра адлюстроўвае цноту надзеі. Магчыма, нават ведаем з дзяцінства гэтую казку ў розных фармуліроўках і фабулах. Гэта вельмі простая гісторыя. Две жабкі трапілі ў скрынку з вяршкамі. І вось сапраўды трапіўшы, першыя спробы выбрацца. І першая беспаспяховасць. Нема на што абаперціся. Сасклізваюць і зноў жа трапляюць у гэтую крынку. Адна з гэтых жабак кажа: бесперспектыўна, мы пазбаўлены надзеі. Складаець лапкі і сабе спакойненька ідзе да дна. Наступная пачынаюць працаваць. Да, кажа, надзеі няма, але я буду змагацца да апошняга моманту. Працуюць гэтымі лапкамі, традыцыйна збіваюць з гэтых вяршкоў кавалак масла і, абапіраючыся о яго, выскокваюць з гэтай пасткі. Атрымоўваюць збаўленне. Надзея, якая мае актыўны, дзейсны і жыватворчы характар. Калі гэта надзея Божая, яна з'яўляецца неперадольнай. Амен. Да Бога, які прагне дарыць усіх людзей любоўю, узнясём нашы супольныя просьбы. Молімся за святы касцёл, каб ён заклікаў людзей да веры і выканання Божай волі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за хрысціянскія сем'і, каб перадсвяточныя клопаты не перашкаджалі ім духоўна падрыхтавацца да святаў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх кіроўцаў, каб у цяжкіх дарожных умовах яны ўмелі пазбегнуць небяспечных здарэнняў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто стаіць перад абліччам смерці, каб сустрэча з Христом была для іх крыніцаю вечнай радасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, сабраных на вячэры Пана, каб мы былі годныя атрымаць ласкі, якімі адорвае нас добры Бог. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся в интенции этой святой мши за померлых Алену, Виктора, Григория и Марию. Просим об Божию милосердность, пробачення грехов для їх і радость життя вічного в небі. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся в Духа справедливости, правды, покаяния, обновления в Христе нашего народу и громадства. Молимся за несправедливо осужденных, умацования для их, вызволения. Сама дай здоров'я для всіх наших хворих, сама потребная Божия ласки для всіх, хто лечить і опікується хворими. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся в дар Божьего благословения для
księdza Dмитрия, naszego rekolekcjonisty, dla wszystkich, kto udzielnicza w tym czasie u adwentowych rekolekcjach. Prosimy o umocowaniu, u wiery, u nadziei, u lubowi. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Всемогутний Божа, криниця всілякого добра. Ти одорваєш нас усім, об чим ми просимо, і ім'я Твоєго Сина. Учини наші молитви приємними Тобі. Праз Христа, Пана нашого. Amen. А як вірую, Пане мой, все моє життя, і тепер я Твой, назавсёды. Это мое сердце погляди, Ты любовь моя, одиная. Я верую, Пане мой, все мое життя, и теперь я Твой, назавсёды. Это мое сердце погляди, Ты любовь моя, одиная. Молитеся, брати і сестри, ко мною і вашу, як я прийняв Бог Отець Всемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Пане наш Боже, яка гетая ахвяра, яку ми складаємо, зробить нас приємними Тобі і дасть нам уділ у житті вічним Твоєго Сина, який став чоловіком, каб смертю своєю заслужить нам несмяротно, який живе і володарить на веки вічні. Пан з вами. И с Духом Твоим Угору серце. узносим их до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Заправди годна, гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб ми завсёды і ўсюды Табе складали падзяку, Пане, Святы Ойча, усемагутны, вечны Божа, праз Христа нашага Пана. Його предказували все пророки, Дева Маті носила його під серцем з невимовною любов'ю. Ян Хреститель пророчив про його прийстя і обвістив його присутність серед людей. І він дає нам ласку з радістю подрихтуватися до свята його народження, каб знайти нас, коли прийде повних удячності у молитовним чуванні. Тому з аньолами і архангелами, і з усіми святими ми обвіщаємо Твою хвалу, разом з ними ускликаючи. Святий, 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 Пан Бог усемогутний, небо і земля, полная хвали Твоей, Хосанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Ана. Хосанна на вышинях. Заправди, Боже, Ти святий, криниця усялякої святості. Просим Тебе, освяти гэтыя дары на свою Духа Твоего, каб яны сталіся для нас целом і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана.
чином повечеру взяв келих, знов тебе подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: берите і пійте з його усі, бо це єсть келих крові моєї, нового і вічного заповіту, яка за вас і за многих буде пролита для відпущення грехов. Гэта чините на мою пам'ять. Это великая таємниця віри. Обещаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Вспоминаючи смерть і мертве повстання Твоєго Сина, ахвалим Тебе, Пане, хліб життя і келих збавлення. Дякуючи, що учинив нас годними стоять перед Тобою і служити Тобі. Покорно молим Тебе, как ущих нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одну. Пам'ятай, Пане, про костел Твой розсеяний по всім світі, удосконалив у любові, разом з папом нашим Францишком, біскупом нашим Юзефом і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули надію на воскрешення, і про усіх, хто у Твоїй ласці дійшов з цього світу і дозволив убачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, щоб ми заслужили удел у житті вічно, в єдності з Найсвятейшою Богородицею Панною Марією, за святим Юзефом і Абраном, за святими апостолами і усіми святими, які сподвеку подобалися Тобі, как з ними і ми хвалили и прославляли Тебе про Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христос Христом є у Христі, Тобі, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, раз усі веки вечные. Бог нас так полюбил, что спаслал нам як Збавителя своего одинородного Сына. Тому осмеливаемся казать: Отче наш, Который есть в небе, светися имя Твое, приди благодарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, а избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от всякого злого, дай ласкаво супокою дні наші. Поможи нам милосердності Твоєї, щоб ми були завжди вольні від греху, і заховані до всякого неспокою чекали сповнення щасливої надії і прийстя збавця нашого, Єсуса Христа. Бо Твое благодарство и мощь и хвала навеки. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм: супокой покидаю вам, супокой даю вам. Прощу, не зважай на грехи наші, на віру костела Твоєго, і будь ласкавий згодно з Твоєю волею, а дарить його спокоєм і єдністю, які живеш його дариш на віки вічні. Аминь. Спокой Пана, нехай завсюди буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближньому знак супокою. И берешь на себе грехи свету, змилуйся над нами, Баранку Божий, яки береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, Баранку Божий, яки береш на себе грехи свету, одари нас спокоем. Баранок Божий, Божь той, кто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не вартый, как Ты вошел до меня, а я скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Дадуть ім'я йому Еммануель, що означає «з нами Бог».
Наш Пан хлеб небесный, меж нами живет. Насолнем надею и радость дает. Тело Христа. Огонь насыходит, до нас на алтарь. Оставь нам поживать, да есть обернать. Наш Пан мудрый пастырь, притулок слабым, дает литость его у сердце своим, любовью святою погубишь наш бой. И сум разгоняет надеи светло. Наш Пан милосердный, и Он любит свой люд. Раней с неба шлет в долину покой, как шлях человеку добром осветлять. У сердца понимет тугу обучать. Наш Пан прославленный, над нас юный дед. Не сердцу покой, суть тяжая в беде. По свету избавления, с грехом нас омыть. И мощью своею от злого укрыть. О, Иису, Господи, песню хвалы прими, и будь прославлены теперь и навеки. О, Иису, Пане мой, прагну я жить с тобой. Єзу, я твой завжди, тепер і навеки. О, Єзу, Боже мой, збавця душі моєї, серцем моїм живи, тепер і навеки. Молимся. Боже наш, Отче, объяви нам милосердностью Твоей святой, и ученика праз молитву и христианское життя. Мы подрыхтовались до близкого уже свята нашего откупления. Праз Христа, Пана нашего. Дякую всім вам за спільну сьогодні молитву і дякую в колекціях. Гэтым яшчэ не ўсё для мужчын, бо пасля заканчэння літургіі яшчэ будзе сустрэча навука для мужчын. Запрашаем застацца. І заўтра нядзеля, апошні трэці дзень нашых рэкалекцый, святая імша звычайнага парадку, і на кожнай святой імшы буде навука
рэкалекцыйнае. Таксама праз увесь дзень падчас кожнай святой імшы будзе магчымасць прыступіць да сакраменту споведзі. Таму запрашаем, таксама сказаць сваім блізкім, родным, каб менавіта заўтра пастарацца прыйсці да споведзі, бо потым уже тыя апошнія дні яшчэ будзем спавядаць, але ўжо будзе таксама больш такіх прац, звязаных з падрыхтоўкай тут і нашай капліцы. Таму запрашаем па магчымасці гэта учыніць, хто яшчэ патрабуе завтра. Хай добры Бог благословить. Примите дар Божий. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословляє Бог Всемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокое Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пастав злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божей, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які на згубу душ снують по світі. Аминь. Святейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами, беззаганное сердце Марии, будь нашим порятунком, Святый Архангеле Михайле, молися за нас. спев номер 130. Єзу маленький, когда чекай,